Трэба гаварыць пра фолк, народ і яго стратэгічнае развіццё. Мы шукаем месца беларусаў у сусвеце. По-моему, если ты есть, то и место есть. Нацыяналізм, ён з рознымі фарбамі. У нас нацыяналізм – это матерное слово. Дэвальвацыя адбылася, і не хочацца называць сабе патрыёт. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук і мой сувядоўца Максім Гаруноў, і гэта чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», падчас якой мы спрабуем вызначыць, знайсці і сфармуляваць нацыянальную ідэю для Беларусі і беларусаў. Наш сённяшні госць Олег Хоменко, музыка, выкладчык, хто яшчэ, што не пералічыў? Там багата ўсялякага, дастаткова, што музыка. Карацей кажучы, лідар гурта «Палац» Олег Хоменко. Прывітанне яшчэ раз, Олег. Я ведаю, што ты не толькі рыхтаваўся да нашай праграмы, але і ўвогуле тэму нацыянальнай ідэі распрацоўваў даўно і плённа, нават нейкую працу такую падрыхтаваў. Я так разумею, што ледзь не кандыдацкую там спрабаваў па гэтай тэме абараніць. Не па гэтай, да? Не. Ну, зразумела. У мяне сябра быў, ёсць. Ігор Скрыпка, мы пазнаёміліся ў аспірантуры. Ён спрабаваў зрабіць кандыдацкую на тэму вось якраз развіцця паняцця нацыянальнай ідэі. Мы бы з ім гэта прагаворвалі. Ну, канешне, я яму распавядаў свае там рэчы, ён мне распавядаў свае рэчы для таго, каб проста было з кім перагаварыць. І я, канешне, глядзеў на паняцце нацыянальнай ідэі цераз фальклор, потому што фальклоры хоць так ці інакш крыху абазнаны. І мне падалася, што мой падыход ён і да гэтага часу падаецца, што ён можа быць вельмі карысным. Добра, у такім разе першае традыцыйнае пытанне, перш чым мы пачнем спрабаваць фармуляваць ідэю саму, можа быць, ты патлумачыш людзям, нацыянальная ідэя гэта што? І навошта яна патрэбная? Каб не паглыбляцца ва ўсю там тэрміналогію, я наадварот хацеў бы спрасціць. І калі вось там розныя гэтыя мысляры, якія пісалі, у сусвеце рэдка карыстаюцца паняццем нацыянальная ідэя. Там гавораць пра нацыянальную свядомасць альбо пра нацыянальную самаідэнтычнасць. І калі там усё гэта пачытаць, яны гавораць не пра нацыю. Дарэчы, шмат вы гаварылі менавіта пра нацыю, калі гаварылі пра ідэю. Яны гавораць пра нацыянальнасць, яны гавораць пра народ. Народ, Кудовіч гаварыў, што народ гэта яшчэ больш непэўнае паняцце, чым нацыя. Насамрэч, гэта дастаткова ўсё ж такі проста, калі мы гаворым пра народ. А народ гэта фолк. Таму вось мы гаворым фолк, народ, нацыянальнасць, першая частка, а другая частка не гавораць пра ідэю, гавораць пра, я баюся гэтага слова, но яно важнае тут, місію, прызначэнне народа, альбо стратэгію развіцця народа. І такім чынам, калі б спрошчана і зручна гаварыць, тут трэба і каротка, то трэба гаварыць пра фолк, народ, і яго стратэгічнае развіццё, яго месца ў сусвеце. І вось якраз гэтая рэч, адны кажуць, што церазвычайна патрэбна, іншыя кажуць, што не зусім гэта важна, таму што ізноў жа баяцца. Калі гаварыць пра народ і місію, то тут можна зайсці ў вельмі такія складаныя рэчы, якія могуць прывесці да, наадварот, раз'яднання ідэі. Калі ідзе пра місію народа, месіянскі народ, ці што мы можам у сусвеце ўсё, таму што ўсё роўна нацыянальная ідэя так ці інакш паказвае, што народ чымсьці не проста адметны, а чымсь, што ён, ягонае прызначэнне надзвычайнае ў сусвеце. І тут да нацызму насамрэч два крокі. Так мы-то пазіцыянуем сваю праграму як праграму, падчас якой спрабуем вызначыць і сфармуляваць нацыянальную ідэю, а на самой справе мы шукаем месца беларусаў у сусвеце, беларускай нацыі, народа. Безумоўна. Я ў гэтым упэўнены, што
ну, каб зручна было, трэба менавіта так разглядаць, а потым ужо рабіць навуковую надстроечку і тады ўжо паглыбляцца ў тэрміналогію. А место белорусов, по-моему, если ты есть, то и место есть. Ну вот я есть, Ох, и не. место есть. Не. Ты его займешь. Ну, Кого-нибудь напэўна, так. кого-нибудь подвинешь и займешь. Ну і зноў жа тады трэба размаўляць пра стратэгію. Каго Ну. падзвінеш? Тебе нравится там подвинешь. Што значыцца падабаецца? І ўсё, тут вот адразу пайшла місія, і тут 2 крокі да нацызму. Калі гаварыць, каго ты пасунеш. А нацизм это что? Ну, гэта нацыя перадусім. І мая нацыя лепшая за вашу нацыю. Мая нацыянальнасць мае права, а ваша нацыянальнасць мае толькі абавязкі. Всё, это ўжо падмурак нацызму. А каб вот быць нацыяналістам, а не скаціцца да фашызму, нацызму, это магчыма? Абсалютна магчыма, калі не глядзець на нацыяналізм. Зараз нацыяналізм і ў сусвеце, і ў нас паняцце яно вярнулася ва ўжытак у станоўчым сэнсе. Хоць з тае прычыны, што слова патрыятызм дэвальвіравала. Это ж размова ідзе пра патрыятызм. Патрыя, айчына. Вось пра што ідзе размова. А ну з тае прычыны, што ну ўсе карыстаюцца пра гэтага патрыёта і патрыятычны там, ну і ў назвах і гэтак далей, дэвальвацыя адбылася і не хочацца час ад часу называць сабе патрыётам. Хорошо, тогда еще один вопрос. Вот норвежцы уходят от Швеции. Было такое в 19 веке. Конечно. Норвежец, который говорит шведам, что, в общем, теперь это наша будет страна, мы будем говорить на своем норвежском языке, он нацист или не нацист? Ён патрыёт. Толькі ну можна гаварыць, што ён патрыёт у кантэксце вось нацыяналізму. Бо нацыяналізм ён з рознымі фарбамі. Нацыяналізм романтычны, і гэта вельмі вядомае устойлівае такое спалучэнне. Нацыяналізм ізноў жа патрыятычны альбо нацыяналізм культурны. І гэтыя рэчы шмат абмяркоўваюцца, но туды я б не хацеў паглыбляцца, таму што там шмат ужо навуковай лексікі. Ну а нацыяналізм, ён увогуле гэта добра ці дрэнна? Я да чаго гэта пытаюся, бо ў нас нацыяналізм это мацернае слово нацыяналіст у Беларусі. Ну тое ж самае 19 стагоддзе, я тут падглядваю прозвішча, это Бенедикт Андерсон і Эрнест Геллер. Яны ўсё пра вось тады пра 19 стагоддзя, гэта парад суверэнітэтаў. Нацыянальныя дзяржавы паўстаюць. І калі вот і паўстаюць нацыянальныя дзяржавы, вот тады і гэтага ідэя палітычнага суверэнітэту яна ні на што не магла абапірацца, як толькі вось на народ. Што мы адной крыві, дык вось у гэтым братэрстве ёсць наша моц і гэтак далей. Тады і паўстае, што нацыяналізм ён адыгрываў станоўчую ролю. Краіны, якія атрымалі свае нацыянальныя дзяржавы на першым штуршке, ладзілі надзвычайныя прарывы. Найбольш відавочна, напэўна, у галандцаў. Ну, это было значна раней. Это калі іх ачолілі гэтыя князі Бургундыі. Вот там быў прарыў проста каласальны. І тады вось галандцы упёрліся, мы не немцы, не французы, і там прарыў быў надзвычайны. Галандыя, колькі той Галандыі, па сутнасці кіравала сусветам. Можна сказаць, што как раз таки беларусам нацыяналізму такого нармальнага, здаровага не хапае. Яшчэ мы знаходзімся ў стане рамантычнага нацыяналізму. Мала таго, што агрэсыўны нацыяналізм, я не бачу падстаў увогуле, каб ён з'явіўся ў Беларусі. Проста іх не, ну, пакуль няма. Пра гэта трэба будзе гаварыць гадоў праз 10. Напэўна, вось гадоў праз 10 могуць паўстаць нейкія вот моманты, якія лепш было б кантраляваць. А вот с вашей точки зрения, этот экономический рост,
который связан с национальной идеей. Каким образом он с ней связан? Ну, вы сказали, что голландцы. Вдруг сказали, что мы не французы и не немцы, мы голландцы, и это как-то сочеталось с их невероятным экономическим ростом. Калі это вот якраз размова трэба нацыянальная ідэя, не трэба і гэтак далей. І навошта трэба нацыянальная ідэя. Калі у якой-небудзь супольнасці, зараз не гаворым пра народ, просто пагаворым пра супольнасць. Калі у гэтай супольнасці ёсць мэта і ёсць адзінства, яны значна хутчэй працуюць у адным напрамку. І калі што-то іх аб'ядноўвае, сапраўды там гэта і традыцыі, гэта і мова і ўсё астатняе, хочацца вось паказаць, даказаць. І я яшчэ раз падкрэсліваю, гэта вельмі добра працуе на кароткі тэрмін, як тактычная пазіцыя. Вось тады ўздым эканамічны сапраўды рэальны. Як бы мы не гаварылі пра тую Беларусь у складзе, я не ведаю там, ці Рэчы Паспалітай, ці Расійскай імперыі і гэтак далей, першы момант таго, як толькі мы адмяжоўваліся, ён даваў каласальны выбух па культуры, якая падцягвала эканоміку, і гэта відавочна. Але мы не выкарыстоўвалі далейшае развіццё. Яно атрымлівалася мутным, і ўсе здабыткі скасоўваліся. Я тут приехал из Тверской области. В Тверской области есть такой Лихославский район. Когда-то давно, в 30-е годы, город Лихославль был столицей Карельской автономии. В 200 километрах от Москвы жила раньше огромная... Это территория, которая была заселена карелами. Люди, которые разговаривают на таком же языке примерно, как эстонцы и финны. По крайней мере, они друг друга понимают. И в 1937 году, в том же самом году, что и у белорусов расстреляли всех поэтов, у карелов расстреляли их тоже всех. Только белорусов 9 миллионов, тут же появились какие-то другие поэты, а у них не появилось ничего. И сейчас я, когда проезжал по этому району, несколько раз его пересекал, в общем, он выглядит так, как будто бы жизни там не было вообще никогда. Он мертвый, он исчез. Да, и я видел последнюю школу, которая была построена как раз в 30-е годы, с тех пор там никаких школ не строили. В школу приходят последние дети. Вот сейчас этот первый класс закончится, и, в общем, скорее всего, детей не будет. С вашей точки зрения, это как-то связано с тем, что карелы больше не карелы? Да, они взяли себе все русские имена, русские фамилии, и довольно часто есть такая услуга в паспортном столе, когда ты пишешь, что ты не в Лихославле родился, а ты родился где-нибудь там в другой. Я тут нават і спрачацца не буду, гэта красамоўны прыклад. Як толькі людзі назваліся, толькі штосьці прыпаднялося і было жорстка знішчана. Не сфармавалася карэльская нацыянальная, можа быць, самаідэнтычнасць, а таксама карэльская нацыянальная ідэя. Яны не разабраліся, а каго ж мы пасоўваем, а куды мы ідзем. І маглі яны разабрацца толькі дзякуючы, тут трэба ўжыць это слово, эліце. Скажам, навукоўцам, паэтам, уладарам. Яны гэтага не паспелі зрабіць, таму што былі знішчаны, вось вынік. То бок тут я нема з чым спрачацца, гэта факт. Я працягну думку Максіма, тое, што у нас фактычна знішчаная беларуская мова, што у нас праблема... Я так не казаў. Пад пытаннем выжывання, скажем так. Што у нас праблемы з атрыманнем адукацыі на беларускай мове. Вот гэта мы можам, калі гэта будзе працягвацца ў тым тэмпе, як ёсць, я просто прыгадаю, што за гады кіравання Лукашэнкі колькасць беларускамоўных школ скарацілася роўна ўдвая. Калі гэта будзе працягвацца тэндэнцыя, мы можам паўтарыць лёс карэльскага народа? Пра гэта добра гаварыў Олег Трусаў, і вельмі падрабязна. І тады ён узгадываў аб тым, у якім стане знаходзілася беларуская мова, напрыклад, у 70-е, 80-е. Стан быў значна больш гаротны. Не было... А вось з'явілася момант вось гэтага. Мы народ, у нас ёсць урэшце нацыянальная дзяржава. Дзяржаўнасць была ў Беларусі заўсёды. Нацыянальная дзяржаўнасць у нас
маладая. Дарэчы, у Расіі пакуль нацыянальнай дзяржаўнасці так і не адбылося. І, У нас империя. не, якая ж это імперыя? Ну, добра. Пакрыўжыў чалавека, імперца. Можа, будзе час яшчэ пра гэта пагаварыць. Дык вось, стан быў яшчэ больш гаротны з беларускай мовай. Ну, яно ўсё паднялося. Толькі дастаткова было невялічкага штуршка. Пакуль, канешне, у нас зараз значна лепшыя абставіны. Толькі што зараз, канешне, ўсё развіваецца значна хутчэй. І это проста, на жаль, будзе вельмі моцна расцягнута ў часе. Для народа гэта нармальна, а для асобы, для развіцця вось талентаў, канешне, гэта праблема. Великая проблема. Я тогда еще другой вопрос задам. Возьму на себя роль адвоката дьявола. Тут как-то вот весной так получилось, сильно повезло, слетал в Соединенные Штаты, и там был в Чикаго. В Чикаго поляков в свое время было до 70-х годов, как мне сказали, поляков в Чикаго было больше, чем в Варшаве. А дальше за Чикаго на север жили украинцы, и где-то вокруг обитали белорусы. А сейчас от этих поляков, от этих украинцев и от этих белорусов остались только фамилии. Я там зашел в школу, обычная школа в пригороде. В школе преподаватель, директор школы такой типичный, вот как будто бы он за Квасневского голосует, поляк. Преподаватели, вот там есть доска почета, все с польскими фамилиями, но они уже не говорят на польском. По-моему, они даже уже не ходят в католический собор, они как-то так вот, что ближе, туда и сходили. Обычный как бы, американский такой подход, толерантный ко всем религиям. И тем не менее, Чикаго не похож на город, который на Карелии. Да, Чикаго мощный, развивающийся, богатый. Может быть, он беднее Нью-Йорка, может быть, он там беднее Калифорнии, но тем не менее, по сравнению, скорее всего, бюджет Чикаго, он сопоставим с бюджетом Белоруссии, так если уж совсем. И тем не менее, вот как бы нация вроде как исчезла, да, она, поляков-то нет. Да при чым тут нацыя, калі мы гаворым пра Амерыку? Не, вельмі цікавая гісторыя, і, напэўна, я ніяк не магу яе звязаць просто что? карелы, про которых я говорил, они ведь тоже не исчезли, они где-то там живут, только они называют себя по-русски и говорят по-русски. И, в общем, стараются не помнить, что они... Давайте ўсё ж таки будем говорить, что мова чрезвычайно важная позиция, но яна не перекрывае ўсе астатнія. В чем тогда отличие от Америки? А кого? От Америки. В Америке ты же там тоже растворяешься. Кто вам сказал? Я видел. Языка-то не остается. Яны карыстаюцца, скажем, універсальнай мовай, амерыканскай і ангельскай, правильно? Угу. Яны што, англічане? Скорее всего, нет. Нет. Яны просто пабудавалі універсальную пазіцыю наднацыянальную. Это просто пабудова наднацыянальнай ўсёй і культура наднацыянальная, яна сумесь там афрыканскай, ірландскай, гэтак далей. І сам пратэстантызм, ён, я не буду тут паглыбляцца. І ўсё тое, што зараз прапануе Амерыка, гэта проста універсалізацыя. Усё універсальна. Іншая справа, што калі вы ўсё роўна вы пабачыце, як там развіваюцца тыя ж самыя нацыянальныя суполкі. І палякі збіраюцца, і беларусы збіраюцца, і індыйцы збіраюцца, і у іх там, што заўгодна. Яны ўсё роўна вось гэтую нацыянальную свядомасць, якая супрацівіцца глобалізацыі. Гэта з тае прычыны, што глобалізацыя чрезвычайна моцна штурханула ўвесь сусвет на міленіуме, напрыканцы тысячагоддзя. І вось зараз мы жывем у моманце ўжо спружына пайшла па-іншаму, да таго, што там Трамп крычыць пра тое, што давайце ўсю нацыянальную эканоміку сюды, хопіць і там збіраць амерыканскія рэчы дзе-небудзь у Кітаі, гэтак далей. Это ўсё тая ж самая рэч. І таму, тое, што вы гаворыце абсалютна слушна, яно нічога, я не магу тут прывесці праблематыку, зачапіць праблематыку.
У Амерыкі, дарэчы, у Амерыкі, калі гаварыць пра Амерыку, у іх тры дэвіза, ну, якія так ці інакш характарызуюць нацыянальную свядомасць Злучаных Штатаў. У мяне недзе там запісана, калі сходу знойду, то я, можа быць, і нават і скажу. Справа у чым? Не, пад рукамі, напэўна, няма. Ну, адзін з апошніх гэта краіна Мары, у розным адзінае, іх тры. І той, што там на доларавай купюры таксама трэці, здаецца, напісаны. І яны сабе гэта могуць дазволіць, таму што яны бачуць адзін як тактычны, другі як стратэгічны і трэці панятак, які, ну, проста традыцыйны быў у Амерыцы. Безумоўна, і для Беларусі гэта трэба, і для любой дзяржавы ўвогуле нядрэнна было, толькі там яны папулярны, усе тры. А ў нас, напрыклад, калі паглядзець там па якой-небудзь ангельскай вікіпедыі, так і напісана, што нацыянальнага дэвізу ў беларусаў афіцыйнага няма, ёсць толькі неафіцыйны дэвіз «Жыве Беларусь». Дарэчы, гэта канкрэтная фармуліроўка нацыянальнай ідэі, ну, калі поўная версія. Олег, я вярнуся да пачатку нашай размовы. Ты адзначыў, ну, от першае было сказано, што мова ўсё ж таки вельмі важны чыннік, але таксама казаў пра... Но не адзін. Да, но не адзін, это зразумела, узгадывалася слово «фольк», што вельмі важны фольк. Ну і плюс да ўсяго палац у нас фольк-мадэрн, гурт такі, ўсё ж таки фольк, вот народныя традыцыі, вот гэта вот, усё гэта, яно наколькі важна? Вот цытата з сабе. Нацыянальную ідэю сфармуляваць немагчыма да таго моманту, пакуль яна не сфармулюецца як фальклорны твор. Тады яна становіцца настолькі відавочнай і зразумелай, што тлумачыць яе недарэчна, а карэктаваць бессэнсоўна. Нацыянальная ідэя сапраўды як фальклорны твор. І таму вот фальклор... Іншая справа, што гэта вот стары запавет, і яго вот зараз яго спрабуюць перайначыць. Аб тым, што з'явіўся так званы contemporary folk. Гэта фолк сучасны, у якога ёсць аўтары. І з гэтай прычыны, калі вот паўсталі, ну, у апошнія дзесяцігоддзя новыя нацыянальныя дзяржавы, усе там уверсе падумалі, ну, мы самі створым, мы зараз вот пасядзім, напішам, потым яго запрапагандуем, ну і куды той народ дзенецца. Ён ўспрыме і будзе вот па гэтых рэчах, а яно не спрацоўвае, таму што народ не прымае. І, канешне, лозунгаў багата і пры савецкай уладзе, колькі ж там было, і слава КП, а это ўсё былі заклікі да нацыянальнай ідэі. І ўся ўласць саветам, февральскай рэвалюцыі і слава КПСС, ну і, канешне, галоўны лозунг, які дубліраваў тую галоўную нацыянальную ідэю расійскай імперыі. Мы ёсць трэці Рым, а чацвёртаму не быць, а ў варыянце савецкім атрымаў назву «Пралетарый ўсіх стран, яднайцеся», то бок усесусветнае панаванне. Ну, это тыя ж самыя рэчы, якія не здолелі памяняць, бо па-іншаму увогуле аб'яднаць вось тую, што вы называеце імперыю, канешне, было немагчыма. Толькі гэтай ідэі, што мы перадусім і мы вот, ну, альбо мы пануем в сусвеце, альбо сразу в рай там, или в пекло, как вот, ну, из гэтых вот. Ну, што без нас гэта... Так, і гэта вельмі ўстойлівая рэч, яе памяняць настолькі будзе ў Расіі складана, што я нават... Ну, можна уявіць як, но это вельмі складана. З тае прычыны, кая якраз разгляд, як нараджаецца, ну, хоць фальклорная песня, хоць традыцыя фальклорная, што спачатку дзеліцца суполачка, потым народ прымае, потым яна становіцца папулярнай, потым гэта абсалютная традыцыя, і потым нават ніхто не тлумачыць, чаму трэба дзяды тыя святкаваць, і там радаўніцу, якая, дарэчы, это адзінае, чым рэальна беларусы адрозніваюцца ад усіх у сусвеце. У нас дзяржаўнае свята радаўніцы. Это тое, што няма ні ў кого ў сусвеце. Это вот, ну, абсалютная адметнасць беларусаў.
І ну, у нас не трэба гэта тлумачыць, чаму нам трэба святкаваць тую радаўніцу. Усе так разумеюць ўсё. І гэта, ну як ты адбярэш гэта ў народа? КПСС колькі змагалася, сколькі душылі, стралялі людзей, а людзі таемна ўсё роўна хадзілі. Так і ў нацыянальнай ідэі. Вы можаце ўсё мяняць, усё там патлумачваць, но яна нарадзілася ў народзе, і яна вось існуе. Іншая справа, што вось формуліроўка нашай нацыянальнай ідэі, а суцэльная яна гучыць, як жыве Беларусь, жыве вечна. І, канешне, і міфалогія яе добра распрацавана, і гісторыя зразумела, і на чым яна грунтуецца, таксама зразумела, но афіцыйна не прынята. Афіцыйна не прынята, а народам прынята? Можна сказаць, што ўсе 9 мільёнаў беларусаў? Усім народам, безумоўна, не. Мала таго, частка эліт, у тым ліку і я. Я ведаю, што, ну, што мне змагацца, таму што яна вот такая ёсць, і яна такая ёсць, і я павінен яе прыняць. Не, мне яе хочацца падправіць. Мне хочацца, каб яшчэ была паралельная нацыянальная ідэя. Ну, ўсё роўна пра гэта трэба думаць. Іначай проста соцыум і нацыя ніяк, ну, тут не нацыя, а народ пакуль што яшчэ. Я ўпэўнены, ў гэтым не буду спыняцца. Ён тады не будзе развівацца. І таму трэба ўсе рэчы, якія і там і будзьба беларусамі, як сацыяльная група, там у іх ёсць таксама свой лозунг, і у суполкі Пагоня ёсць свой уласны лозунг. І я прапаноўваў двойчы гонар, годнасць, грамадзянскасць і новую таксама ідэю пра Беларусь краіна Святога Духа, і міфалогія гэта распрацавана. Это ўсё трэба ўсё роўна сачыць, глядзець, развіваць і гэтак далей. Але, ну, факт застаецца фактам. Толькі, канешне, яшчэ раз падкрэсліваю, што я за тое, што жыве Беларусь, жыве вечна, суцэльна. Это ўжо распаўсюджаная рэч. І што яна мяне таксама можа дзесьці не задавальняе. Ну, яна ёсць, і ўжо што за ём змагацца? Як радаўніца. Як радаўніца. Кстати, по поводу вечности. Тут был недавно на докладе, и там интересно говорили о том, что люди в последнее время, ну, лет 100, уже не ходят в церковь. Ну, в общем, и мы не очень верим в то, что Бог есть. И мы не очень верим в том, что после смерти что-то нас ждет. Да, мы, скорее всего, склоняемся к мнению о том, что когда мы умрем, ничего не будет. А что останется после нас? После нас останутся дети, после нас останется нация. И нация — это то, в чем я буду жить вечно. Мои слова будут жить внутри этой нации, сказанные на этом языке, будут жить вечно. Да, мои дети будут, вот мои гены, да, если шире говорить, да, будут жить в этой нации. И пока, что важно, пока эта нация существует, я вечен. Да, конечно, это бессмертность. И в этом смысле нация — это то, что заменяет нам рай. Да, то, что заменяет... Вот тут это вот пироскок. Ну, я к тому, что не рай, плохо сказал. То, что заменяет нам вечность. Нация — это то, что заменяет нам вечность. Да, в нации я буду жить вечно. И если у людей нет нации, да, это значит полная смерть. Да? То есть, когда я умру. Я окончательно умру, я исчезну. Ну, абсолютно тут, ну, агульная думка, абсолютно згодны. А дэталі, канешне, тут трэба яшчэ... Па-першае, ўсё роўна, калі ўжо нацыя, нацыянальная ідэя, безумоўна, ёсць. Вот она ёсць, безумоўна, мала таго, яна звычайна прынята. Яна ўжо настолькі вядомая, настолькі распаўсюджана, што яна прымаецца і сярэдзіннымі пазіцыямі, і яе ведаюць маргіналы, і яе ведаюць кіруючыя эліты. Все, тады ўжо мы гаворым пра нацыю. Як толькі пра любую краіну, якая мае таксама нацыянальную дзяржаву, пачынаем гаварыць пра тое, што яна нацыя, а там вот няма стратэгіі развіцця, няма місія. А якую місію выконвае ваш народ? Французскі, нямецкі? О, зразумела. А якую місію выконвае там славенскі народ? І ўсё, тады вот пра нацыю не ідзе, але это ж народ. Славянцы главный поставщик философов на этой планете. Абсолютно згоден. Но справа ў тым, што вот мы не ведаем іх нацыянальнага стратэгіі нацыянальнага развіцця, альбо для чаго жывуць славенцы, што яны далі сусвету. Ну, мы не ведаем, безумоўна, гэта магутнейшая нацыянальная супольнасць і дзяржава, але вот, ну, мы гэтага не ведаем.
І гэта праблема ў тым, што народ і нацыя, вось тут ідзе падзел. Вот з гэтым падзел. Добра, вот мы вызначыліся, што ўсё ж такі існуе ў беларусаў такая беларуская нацыянальная ідэя, існуе нават па-за іх жаданнем ці нежаданнем, як радаўніца. Вот існуе і ўсё, жыве Беларусь, жыве вечна. Праўда, мы прызналі, што не ўсе і ведаюць пра гэты лозунг, ці там прымаюць. Ведаюць усе, ну не ўсе прымаюць. Не ўсе прымаюць. Вот ўсё ж такі мне цікава, ці ёсць якім чынам і ці трэба гэта зрабіць, каб все ж такі усе беларусы яго прынялі, з ім жылі, ім кіраваліся. Да, не дагаварылі мы гэтую думку наконт таго, што я вельмі такі, я прывожу часта прыклады з кіно, гэта не Д'Артаньян, вы ж вот за што вы змагаецеся? Ну, за каханне, за кар'еру, Атос, ну, каб аднавіць сваё імя. Партос, а вы за што змагаеце? А я дзерусь, потому что я дзерусь. Выдатны адказ, але вот у ім ёсць непаўнавартаснасць. Калі мы гаворым пра асобу, для чаго яна жыве? Непаўнавартаснасць. Мы жывем для того, чтобы нарадзіць дзяцей, дзеці для дзяцей, дзяцей, і ўрэшце рэшт атрымліваецца, што той агент Сміт з матрыцы быў праўдзівы, што чалавецтва гэта вірус, яны проста ўсё захопліваюць і жаруць. А вось ўсё роўна нацыянальная місія ў чым? А місія ў чым? І вось, канешне, у кожнага асобна некая свая місія. Я ўсё ж такі ў сям'і, мне абы мае дзяцей выхаваць. Там які-небудзь іншы на ўзроўні, каб людзей жылі лепш, каб людзі былі дабрэйшыя. Я вось там зрабіў нейкі там механізм, напісаў некую песню. А краіна што зрабіла? Для таго, каб цывілізацыя была больш устойлівая, больш значная, больш гуманістычная, урэшце рэшт. І вось тут, там адны кажуць, мы стварылі краіну мары, там амерыканцы, там а французы кажуць, мы ведаем свабоду, а брытанцы кажуць, у нас Божае маё права перадусім, і там у нас такія законы, што ніякія канстытуцыі з намі не параўнаюцца. Што там зрабілі расіянцы? Яны заўсёды будавалі трэці Рым. Яны яго зараз будуюць, таму што ім трэба зрабіць, ці ты як кітайцы, мы паднябесныя і ўсё, мы пад небесамі, а вы там усе пры зямлі. І ў беларусаў пакуль вось такі, што нам жыве, мы жывем вечна, і толькі пакуль вось прыспынілася далёкая стратэгія. Ну, таму што гэты дэвіз для нас важны ў бліжэйшы час. І атрымліваецца, што для кожнага чалавека, это нават не важна, можа і не быць нацыянальнай ідэі. Яна не агучана таксама ў цэлым шэрагу дзяржаваў. І гэта не перашкаджае ім жыць, но это не перашкаджае жыць аднаму чалавеку, ці невялічкай супольнасці. Ну, гэта перашкаджае ў кантэксце прадказальнасці народа ў цывілізацыйнай прасторы, а гэта небяспека. Такім чынам атрымліваецца, што місія, нацыянальная ідэя, ну, місія, лепей скажам так, беларускага народа, гэта жыві вечна. Каб наш народ і народы ўвогуле жылі вечна. Пакуль, да, гэта падобна на тое, што чалавецтва вірус. Але вызначэнне таго, што мы можам уратаваць, напрыклад, сонечную сістэму ад якога-небудзь, усё роўна можа быць выглядаць, так да, місія чалавецтва ў тым, каб рана ці позна уратаваць, ну, вот гэтыя вібрацыі, якія даюць у там касмічную прастору, чалавечая цывілізацыя. Ну, это вельмі глыбока, зараз не трэба туды ўходзіць. Ну і падвядзем вынік, а вот гэты фольк, то есть традыцыі, мова, культура і ўсё астатняе. Гэта вот як падмурак для нашай беларускай місіі «Жыві вечна». Да, гэта падмурак тлумачэння і міфалогія нацыянальнай ідэі, ці міфалогія ў шырокім сэнсе, канешне. А калі адабраць мову, культуру, традыцыі, то падмурку гэтага не будзе, і місіі не будзе. Там ніякага народу, там ужо ўсё. Тады мы будзем выконваць місіі, ужо пойдзем выконваць місіі палякаў у Амерыцы. Ну, за тое, каб мы не згубілі свой падмурак, як такая увасабленне
нашай місіі падарунак ад Еўрарадыё і ад крамы Сімваль Бай, крамы з беларускай душой, дзе вы можете набыць падарункі і да дня нараджэння, і да Новага года, і да радаўніцы, і 25 сакавіка. Калі ласка, дзякуй вялікі, Олег, гэта табе. Олег Хаменко, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, праграма «Ідэя X». Працягваем шукаць беларускую нацыянальную ідэю, але у фармулёўцы Олега Хаменкі яна гучыць так: «Жыве Беларусь, жыве вечна». Ідэя X на Еўрарадыё.